Распаўсюджваць беларускую мову гэта задача дарослых. І калі праз дарослае насельніцтва зрабіць гэта складней, то дзецям панадуладна ўсё. Асабліва, калі ў них ёсць сваё міністэрства. Сёння у нас у гасцях Вераніка Якавец, аўтар і вядучая пазнавальна-забаўляльнай праграмы для дзяцей Міністэрства дзяцінства і удзельнікі праекту. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Калегі, добрай раніцы, тэлегледачы. Сёння я да вас прыйшла не сама. Я прыйшла з міністрамі нашага Міністэрства дзяцінства. Гэта Дамініка і Мікола, но я мяркую, што яны самі пра сябе могуць расказаць. Так, Дамініка? Так. Прывітанне, меня зовут Доминика. Я вучаніца 3 Б-классу. Школа номер 15 города Бреста. Я удзельніца проекта Міністэрства дзяцінства. Я была ў розных праграмах, напрыклад, у праграме пра Новы год, пра тэлебачанне і яшчэ раз пра Новы год. А яшчэ з іншымі дзецьмі я чытала гімн на Дзень незалежнасці. Вялікі дзякуй, Дамініка, і другі наш міністр. Усім прывітанне. Мяне завуць Мікола. Я самы першы міністр Міністэрства дзяцінства, міністр узаемадапамогі. Вучуся ў 3 Б-класе сярэдняй школы нумар 3 горада Брэста. Быць першым пачынальнікам вельмі адказна. У першым выпуску ганаровым госцем была Наталья Анатольевна Каліновская, кіраўнік галоўнага ўпраўлення па адукацыі. Я вельмі хваляваўся. Абмяркоўваць надзённае пытанне, разважаць на школьныя тэмы і проста знаходзіцца побач з Натальяй Анатольевнай было не проста перажывальна, але і адказна. Мне ўсё спадабалася. Вялікі дзякуй, Мікола, Дамініка, паважаныя міністры. Вераніка, такое цікавае пытанне ў мяне ёсць. Чаму Міністэрства дзяцінства? Другая частка, так, зразумела, дзяцінства, таму што маленькія вучні. Але чаму міністры? Мне падаецца, ўсё вельмі проста. Мы, дарослыя, добра ведаем, якое значэнне для нас маюць дзеці. Дзеці – гэта нашае ўсё. Так? І каб дзеці таксама ведалі, наколькі мы імі даражым, наколькі яны важныя не толькі для нас, для бацькоў, для настаўнікаў, наколькі яны важныя увогуле для грамадства, для Беларусі. Гэта такі статус, каб дзеці самі разумелі, наколькі яны важныя для нас. Гэта не проста дзеці, гэта сапраўдныя міністры ў нашай краіне, юныя міністры. Як даўно існуе сам праект? Ідэя, вядомая справа, з'явілася раней, чым з'явіўся сам праект на экранах тэлеканала «Беларусь-4 Брэст». Першы эфір нашага праекта, нашай праграмы адбыўся 10 снежня 2023 года. Вось гэта такі дзень нараджэння нашай праграмы. І за гэты перыяд у вас пабывала велізарная колькасць дзяцей у Міністэрстве дзяцінства. Як вы трымаеце абратную сувязь са сваімі міністрамі? Ведаеце, мы неяк хацелі падлічыць, колькі за год дзяцей паўдзельнічалі ў нашым праекце. Мы збіліся з ліку. Там ужо за сотні пайшла колькасць, бо кожную праграму гэта звычайна новыя дзеці, новыя міністры. Акрамя дзяцей ёсць яшчэ таксама ганаровыя госці. Акрамя таго, што адбываецца ў студыі, ёсць яшчэ пазастудыйнае жыццё Міністэрства дзяцінства. Да нас дасылаюць, напрыклад, вось вы запытваліся пра зваротную сувязь, яна ў нас ёсць. Яна ў нас вельмі актыўная, дзейнічае. Ёсць нават цэлы тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства, куды дзеці і нават часам дарослыя, я вам так скажу, дасылаюць нейкія свае прывітанні, дасылаюць свае работы, разважанні, нават дасылаюць свае меркаванні наконт таго, якую тэму яны хочуць бачыць у Міністэрстве дзяцінства. Так што зваротная сувязь у нас з гледачом надзейная. І яшчэ раз заклікаем усіх падпісвацца на тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства. А як можна знайсці новых міністраў, сапраўдных міністраў для праграмы? Вельмі проста. У нас вельмі многа дзяцей у Брэсцкай вобласці. Вельмі многа. І я ўпэўнена, гэта такі, ведаеце, лозунг нашай праграмы, што нашы дзеці, яны ж лепшыя ў свеце, так? Вы згодны са мной? Да. Гэта самыя лепшыя дзеці, гэта нашы беларускія дзеці. І ўсе дзеці таленавітыя, ўсе дзеці разумныя, ўсе маюць нейкія унікальныя здольнасці. І наша задача, нас, дарослых, супрацоўнікаў тэлебачання, у тым ліку Міністэрства дзяцінства, раскрыць гэтыя таленты. Але ж мы не робім гэта самастойна. Мы робім гэта разам з бацькамі, мы робім гэта разам з настаўнікамі, мы робім гэта высілкам
высілкамі ўсёй творчай групы міністэрства дзяцінства. Я вельмі спадзяюся на тое, што у нас гэта атрымліваецца. Ці ганарацца дзеці беларускай мовай, валоданнем беларускай мовай? Ну, спачатку адкажу я, так, мне падаецца, што ганарацца. Увогуле, ведаеце, я хачу трошачкі іншую праблему, калі дазволіце яшчэ сказаць. Вядома, што дзеці у такім узросце даволі юным яны толькі распачынаюць гэты шлях вывучэння беларускай мовы, і я спадзяюся на тое, што міністэрства дзяцінства дапамагае ім на гэтым шляху. Але ў той самы час самае галоўнае, як мне падаецца, гэта не толькі даць веды, гэта яшчэ дапамагчы пераадолець нейкі такі, ведаеце, ці то страх, ці сорам. Бо калі чалавек думае, ну, лепш я буду маўчаць, чым размаўляць з памылкамі. Я ўпэўнена, не. Лепш пачынай размаўляць, лепш размаўляй з памылкамі, нічога не палохайся, ідзі наперад і ўрэшце рэшт усё атрымаецца. А вось наколькі дзеці ганарацца валоданнем беларускай мовы і яе вывучэннем, мне падаецца, адкажуць самі дзеці. Яны самі, так. Дзеці, вы ганарыцеся валоданнем беларускай мовы? Я ганаруся, што ведаю беларускую мову, таму што гэта мова майго народа. А падабаецца размаўляць па-беларуску штодзень у жыцці? Проста з бацькамі, з другімі дарослымі, сваімі сябрамі ў школе? З другімі міністрамі? Мне падабаецца. А як ты, Дамініка, можаш расказаць, як яна вывучае беларускую Так. мову? Таксама ж цікава, як ты вывучаеш беларускую? Я вывучаю беларускую мову, чытаю тэкст альбо казку, а словы, якія я не зразумела, матуля мне іх тлумачыць. Вельмі добра. Мікола, калі ласка, а ты? Так, я вельмі ганаруся тым, што валодаю нашай роднай мовай. Праз мову можна перадаваць традыцыі і звычаі свайго народу. Мова – гэта мост паміж пакаленнямі. Вялікі дзякуй за такой адказ. Вераніка, к вам пытанне. Якім чынам, на ваш погляд, праграма Міністэрства дзяцінства дапамагае не толькі міністрам, а увогуле зрабіць нашу беларускую родную мову больш папулярнай? Ну, мне падаецца, самы галоўны сродак, які мы маем, гэта тэлебачанне. Разумееце, нам вельмі пашчасціла супрацоўнікам тэлебачання, бо тыя ідэі, тыя добрыя, тыя, якія мы маем, мы можам распаўсюджваць для большай колькасці людзей. Мы можам несці праз такі сродак, як тэлебачанне, добрыя ідэі, добрыя думкі, і гэта вялікая сіла, я вам скажу. Гэта вялікая моц і вялікая зброя ў добрай справе, у добрым сэнсе. Таму гэта такі вельмі добры сродак тэлебачання, выдатны, я б нават сказала, самы лепшы. Акрамя таго, што у нас ёсць магчымасць ахопліваць даволі вялікую аўдыторыю, ёсць у нас, безумоўна, і такія тэхнічныя сродкі, як інтэрнэт, тэлеграм і гэтак далей, гэта зразумела. Але самае галоўнае, мы кажам не проста праграма Міністэрства дзяцінства, мы кажам праект. Бо гэты праект, ён прыцягвае да сябе вялікую колькасць людзей. Ведаеце, калі юны міністр прыходзіць у студыю, там, са сваёй міністэрскай місіяй, ён нясе за сабой высілкі бацькоў, настаўнікаў, там дапамагаюць сябры і гэтак далей. У гэтую работу ўключаецца вялікае кола людзей, вельмі вялікае. Таму усіх нашых гледачоў, усіх нашых удзельнікаў, якія застаюцца па-за кадрам, мы ўжо за гэты год нават ужо не можам падлічыць. І нам гэта падабаецца. Вераніка, Дамініка, Мікола, вам вялікі дзякуй за гэту ранішнюю размову. Сёння свята. Чаго б вы хацелі пажадаць нашым тэлегледачам? Я бы хацела пажадаць тэлегледачам, каб яны добра ведалі родную мову. А яшчэ хачу перадаць прывітанне сваёй школе і 3-му Б-класу і сваёй настаўніцы Наталі Михайловне. Малайчына. Мікола, твои пажаданні? 21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца Дзень роднай мовы. Беларуская мова самая мілагучная пасля італьянскай. Так вырашылі эксперты ЮНЕСКО. А гісторыкі сцвярджаюць, што яна яшчэ і самая старажытная сярод славянскіх.
такія адукаваныя міністры ў міністэрстве дзяцінства. Я таксама хачу далучыцца да такіх добрых пажаданняў і віншаванняў нашых міністраў. Хачу звярнуцца да тэлегледачоў, не толькі маленькіх, але і дарослых, і сказаць: ведаеце, беларуская мова — гэта наш скарб, гэта сапраўдная спадчына, якая нам дасталася ад продкаў. А што са спадчынай робяць? Спадчынай карыстаюцца. І не проста карыстаюцца, каб хапіла на нашае жыццё, але таксама і развіваюць, і памнажаюць, каб перадаць наступным пакаленням. А як гэта будзе, залежыць толькі ад нас. Вялікі вам дзякуй. І вам вялікі дзякуй за запрашэнне. А мы нагадваем нашим телегледачам, что сегодня у нас у гостях были Вероника Яковец, автор и ведущая познавально-забаўляльной программы для детей Министерства дзяцінства и удзельники проекта Министерства дзяцінства Микола и Доминика.